Я адчуваю сябе ў выгнанні. Не, я абсалютна не згодны ўвогуле са словам выгнання. Да гэтага ніводнае выдавецтва беларускае не прызнавалі экстрэміскім фармаваннем. Ты акурат выбіраў, каб не быць экстрэмістам, але ты ўсё ж такі ім стаў. Сям'я асобна ўзятае экстрэміскае фармаванне. Уже ўсё ў Беларусі, ўсё няма нашых кніг і не будзе. Важна заставацца людзьмі. Кніг беларускіх не можа быць многа. Хацелася б проста мець магчымасць прыехаць дадому. Вітаю, з вами Кацярына, і гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Выгнанне, што гэта такое? І як розныя людзі ўспрымаюць гэтае слова? Сёння ў нас у гасцях, а дакладней наадварот, я ў гасцях у Кракаве у выдавецтва «Гутенберг». Знаёмімся. Прывітанне, мяне зовут Валентина Барбара Андреева, я шэф-рэдактарка выдавецтва «Гутенберг Паблішэр» з Кракава. Прывітанне, мяне зовут Илья Андреев, я таксама з Кракава, і я займаюся пры выдавецтве праектамі, асобнымі праектамі выдавецкімі, часам больш шырокімі, культурнымі, але якія таксама звязаныя з выдавецкай дзейнасцю. Так, я завітала ў Кракаў, што ў Польшчы, і пабывала ў офісе выдавецтва «Гутенберг». І ў нас атрымалася шчырая размова. Прапаную вам яе паслухаць. Давайте распавядзем слухачам, дзе мы зараз знаходзімся. Мы ў старой камяніцы ў цэнтры Кракава. Тут шмат кніжак, і ўсе яны «Гутенберг». Тут не толькі кніжкі «Гутенберг», тут кніжкі і іншых выдаўцоў, нашых калег, але пераважна так. У гэтай камяніцы мы знайшлі свой першы офіс, свой першы прытулак у Кракаве, і тут месціцца выдавецтва, склад кніжак, і тут працуецца над новымі выданнямі. Ну так, шкада, што немагчыма паказаць, але тут я думаю, што шмат хто быў ужо тут у нас, і на пачатку асабліва, калі пачыналася дзейнасць, то праводзіліся мерапрыемствы, такія спатканні, аўтарскія прэзентацыі. І, безумоўна, кракаўскія беларусы ведаюць лепш гэтае месца, але таксама да нас прыязджаюць і з іншых гарадоў, таксама прыязджаюць беларусы, якія даведаліся, вось што ёсць выдавецтва недзе ў Кракаве. Тым больш, Кракаў, вядома, месца для турыстаў вядомае, і часта для беларусаў вось у праграму іхную турыстычную наведвання Кракава ўваходзіць таксама і наведанне нашага выдавецтва. Давайте цяпер зробім крок назад і вернемся ў Беларусь і вспомнім гэтыя часы. Вось калі вы адтуль з'ехалі? Ілля з'ехаў у 2021, а я прыехала да яго ў 2022 годзе. І, уласна, заняліся тым, чым мы і хацелі займацца ў Беларусі, толькі што не ўдалося. Так, выязджалі звычайна, неспешна, таму што хацелася працягваць працаваць у сферы выдавецкай таксама, і было разуменне, што ў Беларусі гэта будзе складана, хаця вось у апошнія годы акурат в Беларусі і вось з'явілася гэтая патрэба, гэтая цікавасць да выдання кніг. У нас не было самастойнага нейкага, не знаю, бізнеса, фірмы, кнігарні, вось, але атрымлівалася выдаваць кнігі пры іншых выдавецтвах. Як прыходзілі з праектам, прапаноўвалі там аўтара, пераклад і гэтак далей, і выдавалі нейкія кнігі пры іншых выдавецтвах. Ну вось, і цяпер мы ў Кракаве. Чаму вы абралі гэты горад? Патрапілі ў Кракаў досыць выпадкова. Выбар быў паміж Варшавай і Кракавам, і сапраўды выпадкова, таму што тут былі знаёмыя, якія першымі так прапанавалі, што можна прыехаць, што дапаможам тут размясціцца. Тады яшчэ быў вось час гэтых каранавірусаў, час, калі трэба было 15 сутак дзесьці там, ці 10 знаходзіцца на карантыне.
Вось, і тады яшчэ не ведаючы польскай мовы, гэта ўсё было досыць складана, таму вось менавіта тое, што з Кракава сябры прапанавалі дапамогу, гэта так вырашыла тое, што тут апынуліся ў Кракаве. Так. Мне падаецца досыць романтычна, што Гутенберг у Кракаве. Ну, гэта, прынамсі, для мяне уласна так гучыць. Ці вы згодны з гэтым? Ну, складана пракаментаваць сувязь Гутенберг і Кракаў. Асабліва цяпер, калі беларускія выдавецтвы паўсталі ў вельмі розных гарадах, і не толькі ў Польшчы, а і ў іншых краінах. Таму так, Кракаву пасуе, што ў ім ёсць беларускае выдавецтва, і сам Кракаў натхняе на прыгожыя праекты. Кракаў, вядома, проста, што звязаны з нашай гісторыяй, фактычна гэта была таксама і наша сталіца, і шмат хто з Беларусі, з Літвы гістарычнай, з тых гістарычных рускіх земляў былі тут, вучыліся і з Карына, і іншыя людзі. І в Кракаве ўвогуле гэта месца, дзе з'явілася першая кніга, наколькі я ведаю, кірылічным друкам. Вось. Таму, канечне, для нас гістарычна гэта звязана, хаця і нават тыя, хто займаюцца гісторыяй Кракава, мясцовыя такія краязнаўцы, шукаюць і знаходзяць вось па крупіцах гэтыя прывязкі нейкія гістарычныя, вось наколькі тут прысутнічае, захавалася нейкая беларускасць, і яна, ну, ёсць тут. Вось, ну, магчыма, для мяне ў меншай мере гэта адчуваецца. То есть для мяне гэта Кракаў гістарычны, ну, але ўсё ж такі польскі горад. Да. Ну і цікава тут знаходзіцца. У Кракаве свая атмасфера. Гэта не Варшава, не Беласток, не Гданьск. Тут не заўжды хапае слоў гэта. Мы ўжо жывем тут вось я 4 гады, Валя 3 гады, і часта ловімся на думцы, што цяжка ахарактарызаваць гэты горад, цяжка. Часта пытаюць палякі, як табе Кракаў, падабаецца ці не. І мне складана на гэта адказаць. Ну, быццам бы павінен быў бы падабацца, ну, але ёсць вось нейкія такія свая такая атмасфера таямнічая, якая яшчэ не да канца зразумелая, магчыма. Мы записываем гэты падкаст, калі не так шмат часу прайшло, калі вас прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. Вось вас прызналі улады, афіцыйныя ўлады Беларусі экстрэмісцкім фармаваннем. Давайце, можа, ад секунды гэтай пойдзем, як вы пра гэта даведаліся і якія у вас пачуцці ўзніклі ці думкі? Калегі пераслалі паведамленне пра тое, што выдавецтва Гутенберг Паблішер і мы з Іллём асабіста прызнаныя экстрэмісцкім фармаваннем. І, вядома, гэта быў шок, бо да гэтага ніводнае выдавецтва беларускае не прызнавалі экстрэмісцкім фармаваннем і прызнавалі матэрыялы, соцсеткі экстрэмісцкімі матэрыяламі, асобныя кнігі, але каб цэлае выдавецтва адразу прысталі экстрэмісцкім фармаваннем, а паколькі мы з Іллём муж і жонка, то мы смеемся, што сям'я асобна ўзятая экстрэмісцкае фармаванне. Гэта вельмі ўразіла. Так, гэта, я думаю, што патрэбны час асэнсаваць гэта ўсё. Вядома, калі ты тут знаходзішся, то гэта так, спачатку ты не ўспрымаеш сур'ёзна, спрабуеш першыя там пару дзён прымаеш віншаванні в кавычках, пасля стараешся трошкі неяк жартаваць над гэтым, нават, не ведаю, размаўляючы дома ўвечары на какие-то побытавыя рэчы, што там закупаем сёння ў бедронкі, мы разумеем, што фармальна гэта таксама нарада экстрэмісцкая адбылася. Вось. Ну, але тым не менш, адчуваюцца і, што сапраўды гэта не вельмі прыемна па адной простай прычыне, што ты не разумееш, што ты зрабіў, да? Чаму ты экстрэміст? Мне здаецца, экстрэміст гэта штосьці іншае, і ты, вось выбіраючы, што рабіць, ты акурат выбіраў, каб не быць экстрэмістам, але ты ўсё ж такі ім стаў. І другія мыслі, што гэта што это авансам табе даюць. Дзіўна, і просто сапраўды яшчэ не так даўно гэта мала пражылі з гэтым, таму пабачым.
Паўплываў гэты статус экстрэмісцкага фармавання на штосьці, акрамя вось нарад у бедронцы. Бедронка гэта такі магазин. Я растлумачу слухачам, хто не па-за межамі Польшы нас слухае. Ну, вядома, што паўплывала. Вядома, што многія людзі, з якімі мы падтрымлівалі камунікацыю, гэта нават не значыць, што мы працавалі, не ведаю, былі ў агульных праектах, проста падтрымлівалі камунікацыю, магчыма, яны сачылі в соцсетках за намі або нейкім чынам перапісваліся. Многія напісалі, што з усёй любоўю, прабачце, але адпісваюся і не буду болей падтрымліваць кантактаў, пастараюся менш камунікаваць і такога парадку. Паведамленні мы атрымлівалі, і гэта вельмі балюча, канешне, бо насамрэч няма адчування нейкай віны і адчування, што мы зрабілі нешта супраць, не ведаю, чалавека, нешта супраць чалавецтва. З іншага боку, атрымалі шмат паведамленняў іншага характару, асабліва ад тых, каго прызналі экстрэмістамі раней. Менавіта гэтыя людзі, каго раней прызналі экстрэмістамі, найлепей разумеюць, якая трывога ахоплівае, калі ты атрымліваеш такое паведамленне, як непэўна сябе адчуваеш, і яны ведаюць, што ў гэты момант трэба падтрымаць людзей, трэба напісаць некалькі цёплых словаў, і часцей за ўсё тыя, хто ўжо мае статус экстрэмістаў, не віншуюць з гэтым статусам. З гэтым статусам віншуюць пераважна тыя, хто статусу экстрэмістаў яшчэ не мае. Гэтая розніца, я думаю, шмат пра што гаворыць. Але в цэлым, не ведаю, насамрэч, так, на сёння нічога істотна не змянілася для нас у працы. Гэта быў хутчэй эмацыйны шок і нагода, кропка, з якой варта было паглядзець яшчэ раз на сваю дзейнасць, на працэсы, якія адбываюцца, на спосабы камунікацыі з пазіцыі з новай. Так, мне здаецца, так тут нечага драматычнага, можа быць, у гэтым моманце так і не адбывалася. Вось у апошнія дні было разуменне. Все равно гэтыя ўсе кантакты, якія былі ў Беларусі, это просто у нас не было ніякіх фактычна стасункаў дзелавых з Беларусю. Вось гэта былі такія камунікацыя сяброўская, там трошкі, можа быць, як у прафесійнай такой сферы, але ўсё гэта былі сяброўскія кантакты. Ну, окей, зараз з імі будзем асцярожней. Вось, ну, з іншага боку, можам, напэўна, ўжо трошкі выдаваць нейкія рэчы больш, ну, смела, напэўна. Не ведаю, побачым. Ці можна казаць, што статус экстрэмісцкага фармавання развязвае рукі, больш дадае свабоды? Ну, па факту так, але я яшчэ раз скажу, што мы не займаліся і да гэтага нічым такім, мы проста, ну, больш упэўнена будзем займацца, але тым, чым мы займаліся, таму што калі казаць так глобальна, то мы верым в тое, што менавіта культура, менавіта беларуская мова з'яўляюцца тымі каштоўнасцямі, за якія варта змагацца, варта, там, не знаю, не баяцца вось гэтых статусаў і гэтых далей. Там проста гэта дзіўнае сапраўды такое адчуванне, ты проста адчуваеш, больш мабілізуешся, разумееш, што ты павінен дальше рабіць то, што рабіў, але больш старана і эфектыўна. Бізнес і кнігавыдавецтва. Ці яны звязаныя паміж сабой? Сама сутнасць бізнеса, асноўная мэта бізнеса – гэта прыносіць прыбытак, зарабляць грошы. Калі людзі засноўваюць бізнес, то іх канчатковая мэта – не працаваць, валодаць гэтым бізнесам і атрымліваць з гэтага бізнеса дывідэнды. З выдавецтвам так не атрымаецца, прынамсі з выдавецтвам на беларускай мове і з выдавецтвам, якое працуе ў такіх умовах, якіх працуем мы. То бок мы фактычна вымушаны цяпер працаваць на аднолькавых умовах з бізнесам, але наша мэта і адрозніваецца ад бізнесовай мэты. І наш канчатковы вынік нашай працы
не прадугледжвае таго, што мы пакінем інтэлектуальную працу, культурную і папросту наймем людзей, будзем сядзець і выдаткоўваць грошы, якія зарабілі іншыя людзі. Мы фактычна працуем на тых жа умовах, на якіх працуюць фонды і всемагчымыя недзяржаўныя арганізацыі. Вось. Тут у нас за бізнес, за бухгалтэрыю гэта так атрымалася, адказвае Валенціна. Не таму, што мне гэта не цікава, так гістарычна склалася. Вось. Але, напэўна, гэта было вынікам таго, што Валенціна, магчыма, на пачатку ўсё ж такі разглядала гэтую дзейнасць. Можа быць, гэта ідэя яшчэ так з Беларусі была перацягнута, што можна выдаваць кнігі, вось ёсць нейкая лічба, ёсць нейкая там дадатковая кошт нейкі, і былі зразумелыя гэтыя лічбы, і быццам бы з гэтага можна вось там нейкі заробак 1, 2, 3 атрымліваць. Вось, я трошкі, можа быць, скептычней на гэта глядзеў, таму так і атрымалася, што я ад гэтага і застаўся трохі ў старане. Вось, але я выкарыстоўваю гэта напоўніцу. Я люблю знайсці нейкі праект, які часта гэта супраца з нейкай іншай арганізацыі альбо з нейкай ініцыятывай іншай, і ўжо прыходжу з ідэяй, тлумачу прыблізна, што мы хочам зрабіць, што будзе там класнага, да, ў гэтым. Вось, а ўжо клопат Валенціны палічыць, ці гэта акупіць сябе, ці не. Не заўжды гэта сябе акупае, і тогда я пачынаю казаць, што гэта каштоўна яшчэ і таму, і вось у нас і перспектывы, і там яшчэ нешта. Вось, і часта мы бяремся за нейкія праекты. Просто я са свайго боку бяруся за праекты в асноўным таму, што яны класныя. Вось, і добра, калі яны яшчэ сябе акупаюць, канешне. У якіх самых незвычайных месцах вы бачылі свае кнігі? Выдавецтва Гутенберг. Як незвычайных. Мы так самі это надо дзесьці шукаць, гэта ўсё. Вось, цікава пачуць, што вось дзесьці ў кагосьці хтосьці расказвае, што вось у Беларусі бачу. Часам бывае такое, это старая ўжо гісторыя, зараз уже ўсё ў Беларусі, ўсё, няма нашых кніг і не будзе. Нечаканае месца было. Я не знаю, як патлумачыць. Ёсць проста старонка в Калінінградзе. Нейкая фірма, яна займаецца дастаўкай тавараў з Польшчы. Я так разумею, пад замову, але там уже кошты прапісаныя. І там была кніга адна з выдавецтва, я адну толькі так выпадкова натрапіў. То есть в Калінінградзе беларускамоўная кніга, ты кладзеш у кошык, плоціш, і можаш купіць, але там тэрмін дастаўкі, там нешта тыдзень-два, нешта такое. Да, гэта было нечакана. Але заўжды прыемна сустракаць у розных асяродках, вось беларускіх, вось у Гданьску недаўна ў хатцы убачылі кнігі, плюс там бібліятэка была побач, яна як бы украінская, але там была таксама палічка з беларускімі кнігамі. І не тое, што гэта нечакана, але заўжды цікава разглядаць, таму што розны вельмі асартымент, і ты разумееш, што асартымент далёка не ўвесь, але вось разумееш, што вось, гэтыя людзі супрацоўнічалі вось на тым этапе больш актыўна, гэтыя людзі вось недаўна нешта закупілі, вось пастаянна ў кагосьці бачыш гэтыя кнігі, вось гэта цікава, напэўна. Я, напэўна, недаацэньваю колькасць людзей, у якіх ёсць нашы кнігі і гульні. Літаральна тыдзень таму давялося пітчыць новы праект сярод удзельнікаў, якія прадстаўлялі беларускі бізнес за мяжой. І большасць людзей, якія пітчылі іншыя праекты, задавала аўдыторыі пытанні: ці былі вы на фестывалі «Паўночнае ззянне», або ці карысталіся вы там платформай «Клік» ці яшчэ нешта. А я неяк палічыла, што наўрад ці так ужо шмат людзей ведае выдавецтва, але ў выніку пасля пітчынгу вельмі шмат людзей падышло і сказала, што ў нас ёсць вось гэта гульня ваша, вось гэта кніжка, а мы ўвогуле все чытаем і все набываем. І для мяне гэта было прыемна і нечакана, што, аказваецца, кола людзей, якія ведаюць, часам шырэй, чым мне здаецца. Я хацела пагаварыць пра выгнанне.
Ці мінорныя, ці мажорныя для вас гэта слова? І ці адчуваеце вы сябе ў выгнанні? Канешне, мы адчуваем, я адчуваю сябе ў выгнанні. З іншага боку, стараюся ставіцца да нашага побыту тут, як да прыгоды, як да магчымасці, калі яшчэ ў нас будзе такі досвед жыцця ў еўрапейскім горадзе, камунікацыі на замежнай мове, сустрэч з людзьмі, якія вельмі розныя, прадстаўляюць розныя культуры. Таму хацелася б проста мець магчымасць прыехаць дадому. Не тое, каб гэта трагедыя, але сум адназначна. Не, я абсалютна не згодны ўвогуле са словам выгнання. Нават проста яно не ўкладаецца ў галаву, што вось я там... Это было... Я чуў гэта, я памятаю, калі я выязджаў, я правёў пэўны час в Украіне, во Львове. У меня быў час, я там рабіў нешта візу, вырашаў, што куды. Вось, але ў гэтым часе я паспеў папрацаваць в архівах львоўскіх. Это было класна, у іх там столькі розных такіх неулічаных, скажем так, і цікавых рэчаў. І гэта яшчэ было да вайны, гэта была вельмі класная камунікацыя з гэтымі людзьмі, некаторых я ведаў яшчэ да гэтага, раней. І я памятаю, хтосьці там штосьці параўноўваў, што вось ты там, як я ўжо не згадаю, з кім было параўнанне, але з нейкім таксама як бы нейкім персанажам, які быў выгнанец. Для мяне гэта не было так. Я быў задаволены, я маю столькі часу, я вось магу тут папрацаваць. І я неяк выгнанне гэта як быццам бы ты аглядаешся. Адкуль тебе, за табой закрылі дзверы ці нешта такое. Вядома, нейкі сум, вось такі, гэта бывае, але, як кажуць, вось 2 гады праходзіць, у каго які гэты тэрмін, у мяне, напэўна, гэта было 2 гады, і фактычна прайшло, я, в прынцыпе, не аглядаюся. І для мяне гэта не выгнанне, дастаткова узважаны такі сыход, з той, не ведаю, з той тэрыторыі, з таго месца, якое, в прынцыпе, ўжо не адпавядала маім мэтам, магчымасці. Я бачу здесь тут больш магчымасцяў. Вось. То есть для мяне гэта рух наперад. Я спадзяюся, што я тут не занадта ідэалізую сітуацыю і хацеў бы ісці далей і адкрываць і Польшчу, і іншыя краіны. Тым больш у мяне, я не ведаю, вось бываюць людзі, якія падарожнічалі, любілі падарожнічаць і любяць падарожнічаць. І з Беларусі заўжды такі быў клопат, я памятаю, кудысьці з'ездзіць. Я абсалютна не згаджаўся, калі вось я разумеў, што паехаць у Вільню, я павінен суткі стаяць на мяжы для таго, чтобы там забежаць, не знаю, там в Ікею штосьці купіць, яшчэ штосьці. Я не ездзіў, потому што мне не падыходзіла гэтая такія умовы, паездкі некуды. Вось. А тут, знаходзячыся у Кракаве, я ўжо вельмі кожны год вось шмат у якіх месцах ты бываеш, і хацелось бы яшчэ больш, просто разрастаюцца гэтыя планы, дзе трэба папрацаваць, дзе трэба проста з'ездзіць. Вось. Для мяне гэта адкрыццё проста новага нейкага свету, і гэта класна. Это пашырае гарызонты нібы. Так, з аднаго боку ты пашыраеш гарызонты, ты, канешне, адрываешся ад нейкай такой стабільнасці. Ведаеце, тут бывае са здароўем нешта. Шмат можа быць напаткаць нейкіх непрыемнасцей. Вось. Але пакуль даем рады. Таму ідзем далей, так. Я магу прапанаваць, можа, каб вы нешта паказалі ў сваім офісе, распавялі аўдыальна пра яго, візуалізавалі гэта для слухачоў неякім чынам праз аўдыо, ці гэта магчыма. Можам пачаць з таго, што калі мы знайшлі гэтую прастору, гэтае памяшканне, мы, вядома, былі ўражаныя тым, што гэта старая камяніца, пабудаваная яшчэ ў 1910 годзе. Як тут прыгожа, тут жылі людзі, як яна ўладкаваная, чорны ўваход для службы, высокія столі, кафляныя печы, якія стаяць у кутах. Гэта нас, канешне, вельмі ўразіла. Але першае, што мы зрабілі, гэта
пафарбавалі сцены, каб было чыста. Я бачу, вельмі чыста. І гэта мы самі з сябе смеемся, што прыехалі беларусы, уразіліся гістарычным будынкам, але перадусім трэба было навесці чысціню. І цяпер ужо ў нас все беленькае, чыстенькае, і паступова, паволі наш офіс ужо запоўніўся кніжкамі, і кніжкі ляжаць паўсюль, не толькі ў складзе, але і ў пакоі, дзе праходзяць сустрэчы, і ў рэдакцыйным пакоі пад самую столю застаўлена скрынкамі. І мы разумеем, што рана ці позна давядзецца штосьці мяняць з гэтым, таму што гэты офіс знаходзіцца на 4-м паверсе, гэта даволі цяжка насіць. Я запыхалася, пакуль падымалася, прызнаюся. Так, і таму не ведаю, колькі яшчэ мы будзем карыстацца гэтым утульным і гасцінным памяшканнем. Трэба нешта мяняць. Але на сёння тут ляжаць нашы кнігі, тут ляжаць нашы гульні, тут ёсць праектар, на якім мы глядзім кіно або паказваем прэзентацыі падчас нейкіх сустрэч з навукоўцамі або з паэтамі, пісьменнікамі. Тут даволі утульна. І вельмі прыемна, што кніг становіцца ўсё болей, але адчуваецца, што трэба болей паліц для іх, каб все кнігі было добра відаць, і, магчыма, хацелася б, каб гэты офіс быў дзесьці ніжэй, каб быў больш даступны для нашых гасцей, бо мы ведаем, што ёсць людзі, якіх спыняе перспектыва паднімацца на высокі паверх. Вось. Што цікавага, што самага яркага тут можна ўбачыць у нашым офісе? Ну, вядома, кніжкі. Мы вылучылі асобную палічку для дзіцячых кніг, таму што іх ужо шмат, і тых, што выдалі мы самі, і тых, што выдалі калегі, і каля гэтай палічкі ляжаць мехі такія, на якіх дзеці вельмі любяць плюхацца, і стаіць забаўны дыназаўрік, сімвал нашай серыі «Чытаю сабе сам». Асобна на стале раскладзеныя кнігі, якія выдала менавіта наша выдавецтва, і іх ужо каля 50, і гэта кожны раз натхняе, вельмі прыемна іх раскладваць, перакладваць наноў. І ёсць цэлая паліца кніг, дзе ўжо не толькі нашы кнігі, але і кнігі калег, і яны падзелены на паэзію, прозу, беларускую прозу перакладную і нон-фікшн. І заўважна, што перакладаў болей, хоць менавіта пра пераклады людзі, большасць нашых чытачоў і гаворыць, што іх мае быць болей. З іншага боку, па нашым назіранні набываюць ўсё ж такі больш менавіта арыгінальныя беларускія празаічныя творы. Таму складана сказаць, дзе тут разыходзіцца меркаванне чытачоў, ці куды дакладна варта рухацца. Пакуль што адгукаемся на тыя праекты, якія падаюцца самымі яркімі, самымі цікавымі. І, канешне, заўжды маем на ўвазе, што мы беларусы, кнігі іншамоўныя можна прачытаць на іншых мовах, тым больш, што цяпер беларусы тыя, якія выехалі за мяжу, все былі вымушаныя вывучыць прынамсі адну нейкую замежную мову і маюць даступным польскі кніжны рынак, ці літоўскі, ці англамоўны кніжны рынак, і, уласна, все хіты могуць прачытаць на замежнай мове, а беларускіх невыданых кніжак не выдаць ніхто на іншай мове, апроч як на нашай, і мусім пра гэта заўжды памятаць і дапамагаць і ўласным аўтарам пісаць, выдавацца, збіраць зваротную сувязь ад чытачоў і расці, каб расла наша літаратура. І у вас ёсць, прынамсі, адна забароненая кніга «Украінская ноч». Так, на сёння ў нас 5 забароненых кніг на сёння ўжо ёсць, нават 6, калі гледзячы як палічыць. Вось, але «Украінская ноч» гэта адна з тых кніг, якія хацелася б, каб людзі сапраўды прачыталі. Гэта праца прафесаркі Ельскага універсітэта Марсі Шор пра Украіну, пра 2008 год, пра Майдан, пра тое, як людзі
прыходзілі да думкі, што ім патрэбная незалежнасць і курс на Еўропу. І яна хутчэй не пра палітыку у сваёй сутнасці, яна пра тое, як складвалася, што людзі знаходзілі сябе на плошчы у барацьбе за свой пункт гледжання, за свае правы. Яна вельмі адгукаецца нам, мне здаецца, што ўсім тым, хто выйшаў у 20-м годзе, каб проста паказаць, што мы ёсць, што мы крыху іначай думаем, чым кажуць па тэлевізары. Усім ім было б карысна пачытаць гэтую кнігу і ўбачыць, што гэтыя працэсы гэтак жа адбываюцца і ў іншых краінах. Іншая справа, што чым заканчваецца ўсё. Ці калі яно заканчваецца, ці гэта не заканчваецца, ці, магчыма, гэтая барацьба працягваецца і будзе працягвацца. Мы не ведаем. Важна заставацца людзьмі. Гэта мотта кнігі Марсі Шор. А вось я таксама хочу аб гэтай кнізе сказаць. Вось сапраўды яна варта таго, каб пра яе яшчэ раз сказаць. Это адна з самых недаацэненых, на мою думку, кніг. Па-першае, яна напісана, яна цікава чытаецца. І вядома, гэта вось пра пэўны гістарычны момант, але аўтарка піша аб тым, што гэтыя моманты паўтараюцца, і это моманты выбару, і яна, в прынцыпе, даследуе, вось чаму той момант рабілі адзін выбар, пасля неяк больш такі рацыянальны выбар робяць людзі, а часам нерацыянальны. Вось. І яна гэта не апісвае там, не знаю, нейкай філасофіі. Яна гэта падае праз асабістыя, малыя такія гісторыі, лакальныя гісторыі. Яна распавядае аб людзях па розны бок, барыкад, скажам. Вось. І кніга, і тое, што яна забаронена, гэта таксама зараз, пэўны знак якасці. Вось, таму так, гэта кніга важная. Калі ісці далей тут па нашым офісе, то там каля гэтай кнігі ёсць іншыя забароненыя. Гэта, в прынцыпе, увесь Саша Філіпенка, наколькі я ведаю, ён ці ўсе яны. Чырвоны крыж і слон прызнаны экстрэмісткімі, а крэмулятар і былы сын не прызнаныя, але не вітаюцца, скажам так, у беларускай дзяржаве. Так, такое адчуванне, што ў гэтага аўтара яшчэ кнігі прызнаюцца экстрэмісткімі яшчэ до таго, як яны напісаныя. Вось. Астатнія кнігі, вось, вполне вялікі выбар, і беларусы могуць набываць і чытаць. І, канешне, гэта праблема такая выдавецкая, што калі в Беларусі ты мог выдаваць дастаткова шмат кніг, тыражы там гэта асобная гісторыя, але ты мог выдаваць вось кніг, наколькі ў цябе хопіць рэсурсу. В прынцыпе, больш была праблема з рэсурсам, як выдаць кнігу, як яе падрыхтаваць. Тут ўсё ж такі можа быць трошкі іншая гісторыя. Гэта вось Валя пра гэта казала, што трэба больш выдаваць, трэба падтрымліваць аўтараў. І сапраўды, кніг беларускіх не можа быць многа. Так? Я бы хацеў, каб іх было, нічога страшнага, калі б іх было в 100 разоў больш. Это было б класна, так? І яшчэ палова з іх перакладзены на іншыя мовы. Вось, але, канешне, ёсць рэальнасць, ёсць рэальная аўдыторыя, і, тут ад сябе так дадам, праводзілі, трошкі атышлі ад гэтай тэмы, але ад тэмы агульнай, але назіраецца некаторы такі спад цікавасці да кнігі. Можа быць, ён сезонны, я спадзяюся. Вось, але спадзяемся, што ўсё ж такі мы зможам, прынамсі, на такім самым узроўні выдаваць кнігі, і яны будуць цікавыя чытачу. Часта пытаюцца цяпер, ці з'яўляюцца экстрэмісткімі все нашы кніжкі у выніку таго, што выдавецтва прызнанае экстрэмісткім. І гэта хіба што важнае пытанне для многіх, бо застаюцца людзі, якія ездзяць у Беларусь або дасылаць хочуць іх там у пасылках, у перадачах. І тут важна разумець, што правілаў мы не ведаем. Ніхто не ведае правілаў, бо гэтыя правілы не агучваюцца. Але калі трымацца логікі закону, то
Нягледзячы на тое, што выдавецтва прызнана экстрэмісцкім фармаваннем, кнігі асобна, апроч тых, якія прызнаны экстрэмісцкімі, большасць кніг все ж такі экстрэмісцкімі не прызнаны. Таму, напэўна, няма такой прычыны адразу сёння бегчы і выкідаць сметніцу кнігу, якая выдана выдавецтвам, якое прызнана экстрэмісцкім фармаваннем. Іншая справа, што можна падумаць, як аберагчыся іншым спосабам, уласна, калі мы ведаем, што ў спісе ёсць назва і імёны, то, магчыма, вось гэтага трэба і асцерагацца. Уласна, кнігі, яшчэ раз паўтаруся, на сёння экстрэмісцкімі матэрыяламі не прызнаныя. Дзякуй, Каця, што дабралася да Кракава, што забралася на гэты паддашак. Вось, я думаю, што ёсць рэчы, якія, можа быць, і не варта, планы, в тым сэнсе планы, пра якія не варта яшчэ казаць, таму што мы да канца не ведаем, мы будзем нешта мяняць у нашай дзейнасці, вядома, але яшчэ так шукаем спосабы, як гэта будзе адбывацца. Вось, але кнігі, я думаю, што мы будзем выдаваць далей. Мы будзем шукаць цікавых аўтараў, мы будзем старацца паляпшаць якасць кніг, таму што гэта таксама трошачкі праблема, бо, ведаеце, рэсурсна вкласціся і зрабіць ідэальную кнігу складана, калі ты разумееш вось ейны кошт, ейны тыраж, там 500 і так далей. То есть нейкая аптымізацыя у гэтым кірунку ёсць, но я спадзяюся, што мы ось улічым все нашыя памылкі, і кнігі будуць лепш і лепш. Ёсць шмат задач, якія трэба вырашаць. Банальных, адсутнасць, не ведаю, беларускай кнігі ў статыстыкі выданняў у Польшчы. Там ёсць польскія, вядома, польскія, але украінскія, расійскія кнігі, але беларускіх няма, але іх многа выдаецца. Ну, такіх пунктаў вельмі шмат. Ёсць праблема, яна часта, больш для аўтара гэтая праблема, там, перакладная кніга, выхад на нейкія такія знешнія рынкі, але гэта таксама і клопат выдавецкі. Вось, я спадзяюся, што змены будуць суправаджаць таксама змены ў якасці нашай працы. Я спадзяюся, яна будзе паляпшацца. Мы стараемся. Вось, таму дзякую всім, хто набывае кнігі, і мы пастараемся не расчараваць, а рабіць лепш і лепш далей. Спадзяюся, аднойчы беларускіх кніг хопіць, каб запоўніць краму, падобную на Эмпік. Тут у Польшчы гэта папулярная сетка, або ў Беларусі Озбай, гэта нечым нагадвае. І як бы ўлады ў Беларусі не хацелі прысабечыць сабе беларускую мову, беларускую кнігу, права кіраваць ёй, яна ім не належыць. І само тое, што беларусы чытаюць па-беларуску, абмяркоўваюць беларускія тэксты, пішуць па-беларуску кнігі, гэта стварае бяспечную прастору для нас, для нашай культуры ў свеце, і гэта мае вялікую прыгожую будучыню у глобальным фармаце, а не заключаная ў межах Беларусі. Гэта быў праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Падпісвайцеся на нас, калі вы гэта яшчэ не зрабілі, і чытайце беларускія кнігі, нават калі вы ў выгнанні. Пакуль! Мой сон про вёску деда был, где дрэвы и зелёный луг, где солнце обдымая золото